І ваша перша фонограма. На перетанцовку? Да. Я же объявил, кто вышел. Я не заметила. Не По какому протоколу? Ваши аплодисменты. Гэта была першая кампазіцыя выканання наших паўфіналістаў другі заход. І мы рыхтуемся да выканання другой кампазіцыі. Две, так? Калі ласка, две партнёркі, рухаемся за мной. Размяркоўваемся па пляцоўцы і ваша другая фонаграма. Ваши аплодисменты. Гэта быў заключны танец паўфіналу.